Кансакраванае жыццё нараджаецца са слухання Божага Слова. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас. Менавіта гэтае слова натхняе нас і кліча выходзіць дабратоў, несучы Хрыста праз малітву, праз сакраменты, праз выхаванне дзяцей і моладзі. Праз разнастайныя спецыяльныя служэнні. Праз дапамогу патрабуючым. Праз прыгажосць літургіі. Гэтая форма жыцця паказвае сучаснаму свету найважнейшую рэч. Можна нават сказаць адзіную неабходную рэч. Існуе вышэйшая прычына, дзеля якой варта жыць. Бог і яго неспасцігальная любоў.